Каю! Купер супраць кота. Справядлівая гульня. Давайте, дети, зальем на дворы коўзанку. Такі мороз, коўзанка паспее застыць яшчэ да обеду. Я ўсю ноч практыкаваў удар клюшкай. Пасуй! Кот, не перашкаджай! Ага, гол! Мели, твой котяра псуе мне гульню! Ходи, спадар-кот, покатаемся. А у мяне для цябе нешта ёсць. Твае ўласныя канькі. Будем танцаваць на лёдзе. Хутка гэта глыба ператворыцца ў маю ледзяную творчасць. Весялей, спадар-кот. Двойны оборот. Ха-ха, да ты ні двойны, ні тройны абарот не зробіш. Вучыся, нязграба! Не звяртай на іх увагі. Просто одной лапой наперад, потым другой. Тата! Скажи, каб Мілі з котом пайшлі! Ідзе трэці перыяд Кубка двара Бёртанбургераў! Куп усю раніцу на коўзанцы, цяпер наша чарга! Куп, ты ўсю раніцу на коўзанцы, цяпер чарга Мілі! Матч адмянілі, бо Куп ёлуб! Мы ведалі, што ты лузер, лузер! Тут спатрэбіцца нешта мацнейшае. Гэй, што з котом? Нават больш дзікі, чым звычайна. Можа, у яго там кратовае войска, якое рвецца захапіць Буцвіль? І знішчыць ваш двор? Ну, так, або нешта там хавае. Ну што, стаміўся, спадар-кот? Што б там ні было, да яго паўметра чыстага лёду. Спатрэбіцца суперлазер, або дзе вы? Я выражу ўсю вашу сям'ю! Ха-ха-ха! З лёду, вядома.
Стойте там, дети! Може, з паяльником атрымаецца лепш? Под ковзанкой докладно нечто важное. Важное для ворога, небяспечнае для нас. Стой! Забудь про скульптуры, тата! Зрабі штосьці вялікае. Напрыклад, ледзяны замак. Ды з пад'ёмным мостам. Так! Каб абараняцца ад уварванцаў. А ў гэтым нешта ёсць. Мне здаецца, вось тут ідэальнае месца. Маеш рацыю, Куб. Пачынаем. Ура! Вось. Зусім як сапраўдныя, толькі халодныя. Куб, Дэніс, мы пойдзем зварыць какавы. Я дадам маршмеллоу. Кот рыхтуе ўварванне. Осторожно, тут слизко. Добрая спроба, кот. Табе не добрацца до таго, што ляжыць пад лёдам. Наш замок неприступный. Мы цэлы дзень яе паліравалі. Па горцу немагчыма падняцца. Ну і хто кароль замка? Мы короли. Так, тут слизко. Ёна не зразумее, што прыляцела. Уварванне! Што гэта? Нагадвае тайнік. Напэўна, ён і патрэбны кату. Адчынім? Чаму ён гудзіць, калі мы гаворым? Гэта галасавы замок! Дэніс, адбівайся ўсім, што ёсць! А я паспрабую адчыніць. Якое слова мог загадаць кот? Мяу. Вось табе яшчэ снежак. Мяу. Так. Мяу. Куб, треба було бачити нашу бойку. Я закидав його снежками, оттиснув від стін, а потім... Затрымай яго, Дэніс, у мяне ідэя! На сёння я твой противник, кот. Адчуй мой гнев. Добрый котик. Дэніс, хапайся за гірлянду! Адчынена! Будь пільны! Ён так абараняў уваход, тут можа быць што заўгодна! Генетично модифіковані супертигри? Або гіганцкі лазер здольны знішчыць планету! Або тое, што схавана пад занавескамі. Рыбныя крэкеры? Тут што, мільён коробак? Давядзецца купіць вялікі латок. Нават кот столькі не зжарэ! Ён планаваў карміць войска! Трэба заліць схованку, каб яна зноў замерзла! Наверх! Ён вызваліўся на горку!
Вось 12 імбірных чалавечкаў, акурат каб гуляць у хакей. А гэты чалавечак будзе копам. Хутчэй, Дэніс, лёду зашмат. Зараз усё разваліцца. Хто хоча? Чалавечкаў? Спадар кот! Сагрэйся ў цёпленькай ванне. Шкада, ачмурэнны быў замак. Але паглядзі, застаўся круты лазерны меч. Ха! Атрымай! Кія! Ён што, зламаны? Хай такі застаецца. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялінева-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.